Тема урока. Сказы с адасобленными дополнениями, знаки припинку. На уроку мы узнаем звездки про дополнение, научимся расставлять знаки припинку в сказах с адасобленными дополнениями и удокладняльными сполучениями. Разглядим выпадки, коли знаки припинку не ставятся. Звернемся до выученного материала. Дополнение. Даданы член сказа, які обозначає предмет і адказує на питання ускосних склонів. Ускосні склони – родні, давальні, віновальні, творні, місні. Земля покривається снігом. Покривається чим? Снігом. Снігом – доповнення, виражене назовником. На попередніх уроках ми познайомилися з адособленими означеннями і придатками. Что такое адасобление? Адасобление – это сенсовое интонационное выделение даданных членов сказа, которые вмещают додатковые поведомления. Солнце, молодое и яркое, плыло над землей. Адасобленное означение «молодое и яркое», выраженное одиночными приметниками, стоит после поясненного назовника «солнце». Соловей – песняр крылатый. Прилетел весной до хаты. Адасобленный придаток песняр крылаты стоит после поясненного назовника соловей. Звернемся до нового материала. Дополнение. Выраженное назовником або заименником во ускосных склонах с приназовниками «акрамя», «апрача», «замест», «за выключением» мають удокладняльное значение и заусёды адасобляются. У той вечер для Костика, апрача книг, ничего не было дорожейшего на свете. Адасобленное дополнение апрача книг выражено приназовником апрача и назовником книг. Нема кому клопотиться про наше счастье, акрамя мене. Адасобленное дополнение акрамя мене выражено приназовником акрамя и заименником мене. Адасобленные дополнения обозначают предметы изъявы, что выключаются из рада инших предметов изъяв. При этой же хате, апроч сянец, ничего не было. Предметы изъявы, что включаются у рад инших предметов изъяв. А кроме рабины, снегири харчуются насеннем клена, ясеня и ягодами обляпихи. Предметы изъявы, якія замещаются іншими предметами изъявами. Дед поволі встал и, замест отказу, показал некую паперку. Зверніть увагу. Дрёвка ему было замест посоха. Дрёвка ему было за посох. Калі приназовник замест уживается у значения приназовника за, то коска в таких сказах не ставится. Нечто было у ее в очах и окромя тревоги. Коли перед дополнением находится узмацняльная частица «и», то это дополнение не одособляется. Замацуем. Опошние дни, за выключением понеделка, небо хмурое и часто идут дожди. Хтось побывал коля речки и апрача нас. Дзяўчынка замест бацькі сустракала сваякоў. Запішыце сказы ў шытак і расстаўце знакі прыпынку. Пры праглядзе відэаўрока націсніце на паўзу, выканайце заданне, а затым узнавіце прагляд. Праверым. Апошнія дні, за выключэннем панядзелка, неба хмурае і часта ідуць дажджы. За выключэннем панядзелка адасобленае дапаўненне мае удакладняльнае значэнне. Хтосьці пабываў каля рэчкі і апрача нас. Перад дапаўненнем апрача нас стаіць узмацняльная часціца і. Коска адсутнічае. Дзяўчынка замест бацькі сустракала сваякоў. Замест бацькі не адасабляецца, таму што замест ужываецца ў значэнні прыназоўніка за. Працягваем вывучаць новы матэрыял. Ад дапаўненняў трэба адрозніваць удакладняльныя спалучэнні са словамі асабліва, нават,
пераважна у тым ліку у прыватнасці, напрыклад, якія таксама адасабляюцца. Усе, у тым ліку і Іван, пазіралі на дзеда. Пышнае ўбранне лісцвяных дрэў, асабліва бяроз, сям-там пачынае жаўцець. Звярніце ўвагу, працавалі нават у дождж. Перад узмацняльнай часціцай нават коска не ставіцца. Параўнайце, ніхто, нават вецер, не кранае галін яблынь і груш у белай квецені. Гэта адасобленае удакладняльнае спалучэнне, мае значэнне узмацняльнасці. Звярніце ўвагу. Усю працу каля дому і ў хаце вяла пераважна маці. Здароўе палепшала асабліва ў бабулі. Пераважна асабліва не маюць удакладняльнага значэння. Коска не ставіцца. Параўнайце. Мене ў кожным горадзе перш за ўсё цікавяць музеі, асабліва мастацкія. Жабаранкі харчуюцца на зямлі рознымі насякомымі, пераважна конікамі і жучкамі. Асабліва мастацкія, пераважна конікамі і жучкамі, адасобленыя удакладняльныя спалучэнні маюць значэнне выдзяляльнасці. Замацуем. Нават у ціхае надвор'е сіны пра нешта шэпчуць. Усе казкі канчаюцца, нават самыя дзіўныя і доўгія. Глуха непрытульна ў лесе зімой, асабліва ў снежную заняць. Дзень быў асабліва цёплы. Зала была запоўнена пераважна маладымі і сярэдняга веку людзьмі. Каля самай дарогі стаяў лясок, пераважна бярозавы. Запішыце сказы ў сшытак і расстаўце знакі прыпынку. Пры праглядзе відэаўрока націсніце на паўзу, выканайце заданне, а затым узнавіце прагляд. Праверым. Нават у ціхае надвор'е сіны пра нешта шэпчуць. Узмацняльная часціца нават коскай не аддзяляецца. Усе казкі канчаюцца, нават самыя дзіўныя і доўгія. Адасабляецца ўдакладняльнае спалучэнне, якое мае значэнне ўзмацняльнасці. Глуха, непрытульна ў лесе зімой, асабліва ў снежную заняць. Адасабляецца ўдакладняльнае спалучэнне, якое мае значэнне выдзяляльнасці. Дзень быў асабліва цёплы, асабліва не мае ўдакладняльнага значэння. Зала была запоўнена пераважна маладымі і сярэдняга веку людзьмі. Пераважна не мае ўдакладняльнага значэння. Каля самай дарогі стаяў лясок, пераважна бярозавы. Удакладняльнае адасобленае спалучэнне мае значэнне выдзяляльнасці. Выканайце пісьмова практыкаванне 349, сказы 1, 2, 3, 5, старонка 210. Марфалагічны, словаўтваральны, сінтаксічны разборы выканайце па жаданні. Пры праглядзе відэаўрока націсніце на паўзу. Выканайце заданне, а затым узнавіце прагляд. Праверым. Над Беларуссю ноч была, пажар гуляў замест заранкі. Замест заранкі не адасабляецца. Замест ужываецца ў значэнні «за». У той вечар для Косціка, апрача кніг, нічога не было даражэйшага на свеце. Апрача кніг адасобленае дапаўненне. Ад зямлі награваецца паветра, асабліва яго ніжнія слаі. Асабліва яго ніжнія слаі адасабляецца, мае ўдакладняльнае значэнне. Даўно ўжо не было такога непастаяннага надвор'я, як сёлета. Апошнія часы, за выключэннем некалькіх марозных дзён, неба хмурнае і часта ідуць дажджы. За выключэннем некалькіх марозных дзён адасобленае дапаўненне стаіць у сярэдзіне сказа. Выканайце тэставую работу па тэме. Сказы з адасобленымі дапаўненнямі, знакі прыпынку.